Колькасць носьбітаў беларускай мовы змяншаецца. Справа ў тым, што беларускую мову сёння ведае зусім невялікая колькасць людзей. Гэта навуковыя колы, гэта прадстаўнікі культуры, інтэлігенцыі. І проста калі я буду размаўляць з чалавекам, які беларускай мовай не валодае, ці валодае ёй не ў той ступені, якой патрэбна для нармальнай камунікацыі, зразумела, я лепш, каб не засмучаць яго, я буду размаўляць на рускай мове. Это вельмі просто. Удыхаешь, выдыхаешь, начинаешь размаўляць по-беларуску. Конечно, спачатку будуць памылкі. У каго у нас мова чыстая? Хіба расейцы па-расейску чыста размаўляюць на літаратурнай мове. Рано будуць памылкі, але потым научишься, якая праблема. Галоўнае пачаць. Просто пачаць. Потому что вельмі хутка будзе позна. Зараз увогуле ідзе працэс знікнення нацыі, іх растварэння. То для Беларусі цалкам верагодная сітуацыя, што праз год 50 беларусаў як асобнай нацыі можа не стаць. Такая мовная ситуация, яна склалася гістарычна. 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 Я лічу, што будучая беларускай мовы цалкам залежыць ад той палітыкі моўнай, якая праводзіцца ў дзяржаве. У нас складанасць у тым, што у нас дзве дзяржаўныя мовы, беларуская і руская. У гісторыі Беларусі такога яшчэ не было. Мы не ведаем рэакцыі грамадства на гэтую справу, таму што закон аб мовах быў прыняты і праіснаваў толькі 5 гадоў, а паводле рэферэндуму 95-го года ў нас было прынята 2 дзяржаўныя мовы. Аднаўленне пазіцыі беларускай мовы ў грамадстве. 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 Колькасць носьбітаў беларускай мовы змяншаецца.
Thank you.